Калі ж нарадзіўся Ісус у Бэтлегэме юдэйскім у дні цара Ірада, вось прыбылі мудрацы з усходу ў Ерузалім, кажучы: «Дзе той цар юдэйскі, што нарадзіўся? Бо мы бачылі зорку яго на ўсходзе, ды прыбылі пакланіцца яму». І пачуўшы гэта, цар Ірад устрывожыўся, і ўвесь Ерузалім з ім. Ды, сабраўшы ўсіх першасвятароў і кніжнікаў народных, выпытваў ад іх, дзе меў Хрыстос нарадзіцца. А яны яму сказалі: «У Бэтлегэме юдэйскім, бо так напісана прарокам: І ты, Бэтлегэм, зямля Юдзіна, ніякім чынам не меншай між княстваў Юдзіных, бо з цябе выйдзе правадыр, які будзе валадарыць маім народам Ізраэлем». Тады Ірад таемна паклікаў мудрацоў і дакладна выведаў час зоркі, якая ім паказалася. Ды, адпраўляючы іх у Бэтлегэм, сказаў: «Ідзіце і даведайцеся дакладна пра дзіцятка, і калі знойдзеце, паведаміце мне, каб і я, пайшоўшы, пакланіўся яму». Тыя, як выслухалі цара, пайшлі ў дарогу. І вось зорка, якую яны бачылі на ўсходзе, рухалася наперадзе, аж пакуль, ідучы, не спынілася ў версе над месцам, дзе было дзіця. Убачыўшы зорку, яны вельмі ўсцешыліся і, увайшоўшы ў дом, знайшлі дзіця з Марыяй, маці яго, і, упаўшы, пакланіліся яму. Затым, адкрыўшы скарбы свае, ахвяравалі яму дары: золата, ладан і міра. І, атрымаўшы ўва сне наказ, каб не вяртацца да Ірада, іншай дарогай вярнуліся ў свой край. Калі яны адышлі, вось анёл Госпадаў з'явіўся Язэпу ўва сне, мовячы: «Устань, вазьмі дзіця і маці яго і ўцякай у Егіпет, і будзь там, пакуль не скажу табе, бо Ірад будзе шукаць дзіця, каб забіць яго». Той, абудзіўшыся, узяў уночы дзіця і маці яго і ўцёк у Егіпет, і заставаўся там да смерці Ірада, каб збылося тое, што сказана Госпадам праз прарока, які гаворыць: «З Егіпта паклікаў я сына майго». Тады Ірад, бачачы, што ён нашуканы мудрацамі, раззлаваўся моцна і паслаў пазабіваць усіх дзяцей, што былі ў Бэтлегэме і ў яго ваколіцах ад 2 гадоў і ніжэй, паводле часу, пра які выпытаў у мудрацоў. Тады збылося, што было прадказана прарокам Ярэміем, які казаў: «Чуецца голас у Раме, і плач і стоган вялікі. Рахель плача па сынах сваіх і не можа суцешыцца, бо іх няма». Калі Ірад памёр, вось з'явіўся анёл Госпада ў Язэпу ўва сне ў Егіпце, мовячы: «Устань, вазьмі дзіця і маці яго, ды варочайся ў зямлю Ізраэля, бо памерлі тыя, што шукалі душу дзіцяці». Дык ён, абудзіўшыся, узяў дзіця і маці яго і пайшоў у зямлю Ізраэля. Пачуўшы, што ў Юдэі царуе Архілай па Ірадзе, бацьку сваім, збаяўся туды ісці і, папярэджаны ўва сне, пайшоў у ваколіцы Галілеі. А прыйшоўшы, пасяліўся ў горадзе, які завецца Назарэт, каб збылося, што сказана прарокам: «Назарэем будзе звацца».